Ясны стрым еўрарадыё і яе прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. У чэрвені 2019 года ў Беларусі з'явілася свая вялікая ложа масонаў. Але найбольш нечаканай стала навіна, што узначаліў яе, стаў вялікім майстрам вялікай ложы, пісьменнік, журналіст Сергей Дубавец. Ну, прынамсі, для мяне гэта стала нечаканасцю. З таго часу вялікі майстар даў толькі адно, здаецца, інтэрв'ю на тэму масонства. Ну, вось, нарэшце, нас атрымалася знайсці нагоду і выцягнуць спадара Сергея да нас у эфір. Такім чынам, што з сябе ўяўляюць беларускія масоны, чым займаюцца і ці маюць уплыў на беларускі ўрад і шмат такіх іншых пытанняў, мы сёння і зададзім вялікаму майстру вялікай ложы Сергею Дубаўцу. Добрый дзень, шановны. Добрый дзень. З'явілася вялікая ложа Беларусі не ў чэрвені, а ў траўні сёлета, і пакуль што, зразумела, гэта такая стадыя станаўлення, таму што масонства, ў прынцыпе, это не сіюмінутная справа і праца, а такая рэч, якая запрагаецца на дзесяцігоддзі і больш. Тым не менш, спадар Сергей, вот таямнічая такая вот справа масонства ўвогуле, беларускае масонства, ну, прынамсі, мы шмат што чулі, але мала ведаем на самой справе. Нема такіх прыёмаў, як, скажем, у амбасадах ці якіх-небудзь культурніцкіх цэнтрах. Нема магчымасці прыйсці, паглядзець, там, зазірнуць за фіранкі, што ж там схавана ў масонаў. Ну, такое уяўленне, што зачыненыя дзверы дома масонаў у Беларусі. А зараз вы прыйшлі і кажаце яшчэ да ўсяго, што дзверы адчыненыя. Што здарылася і што ўвогуле зараз адбываецца ў доме масонаў? Таму што проста ёсць такое скрыўленае ўяўленне пра масонства, пра яго таямнічасць і гэтак далей, але насамрэч у масонаў усяго толькі дзве таямніцы. Гэта іхны рытуал і прыналежнасць да масонства. Я магу сказаць, што я масон, але я не магу сказаць пра кагосьці, што ён масон. А што адбываецца ў доме масонаў? Там адбываецца выстава, масонская выстава, што лагічна ў доме масонаў. Гэта калекцыя Віцебскага абласнога музея, калекцыя Федаровіча, такога збіральніка, калекцыя ўсялякіх адзнакаў масонскіх, прыладаў працы і гэтак далей. Я думаю, што слухачам, гледачам еўрарадыё будзе вельмі цікава на яе паглядзець. Яна будзе да 13 снежня адбывацца. Там няма нічого таямнічага, прыходзьце, глядзіце. Любы чалавек з вуліцы можа адчыніць дзверы дома масонаў. Ну, там цяпер музей тэатральнага мастацтва, я нагадаю, у доме масонаў, і на другім паверсе у залі там абсталявана экспазіцыя. Купляйце квіточак і глядзіце. Ну, не былі б яны масоны, каб не зрабілі гэта ўсё па квітках. Музей па квітках. Музей па квітках. Тым не менш, вот як вы думаеце, у чалавека з'яўляецца які, можа быць, канспіролог. Думае, там масоны рыхтуюць нейкія змовы, дзе там у іх што там адбываецца. І думае, вот зараз адчынілі дзверы, можна прыйсці, хай па квітку, прашныраю я там і пагляжу, дзе там што па розных закутках робіцца. Вот ці гатовыя і музей, і вот вы, і ўвогуле масоны да таго, што прыйдуць нейкія там, набягуць нейкія людзі цікаўныя і пачнуць недзе шныраць там па падвалах і сутарэннях, вышуківаць масонскую змову? Ну, я не ведаю, што такое масонская змова, скажу шчыра. Хоць я ў масонстве 20 гадоў, але для мяне гэта вялікі сакрэт. Я з гэтым не сутыкаўся. Больш за тое, ўсе падставовыя
дакументы масонства, яны не дапускаюць ніякіх змоваў, хутчэй наадварот. Яны спрыяюць адкрытасці і паляпшэнню якасці дачыненняў паміж людзьмі. Вот это асноўнае, чым займаюцца масоны. Добра, а тое, што масоны маюць уплывы на ўрады, гэта прыдумкі, нейкія такія канспіралогія, ці ўсё ж такі праўда, ну хай можа не сённяшняга дня, а мінулага? Гэта, безумоўна, прыдумкі, таму што масоны маюць уплыў на людзей, і толькі. А в сілу таго, што не кожны проста так можа стаць масонам, гэта, як правіла, людзі ўнутрана свабодныя, і людзі, якія прытрымліваюцца добрых нораваў, добрых традыцый, то трапляюць у масонства, у тым ліку і нейкія ўрадавыя людзі, чаму не. І каралі трапляюць у масоны. І мы ведаем прыклады з мінуўшчыны, з сённяшняга дня. І, як правіла, гэта людзі, ну, якія штосьці значаць у грамадстве, у тым ліку і ў палітыцы, а чаму не? Урадавыя людзі, і такім чынам, вот ведаеце, як ёсць такая партыйная дысцыпліна, кажуць, што калі партыя вырашыла, то чалец партыі, калі нават дзесьці не згодны, але вось павінен партыйную дысцыпліну падпарадкоўвацца і выконваць рашэнне партыі там, ці з'езду. У масонстве такім чынам, вот, скажем, нейкі урадовец, масон, і масоны яму даводзяць, што вот варта было б, ну, можа, я не ведаю, прапанаваць такі вот законапраект, ці вот так вот цішком такія вот рэформы прасунуць у краіне. Наколькі вот такое магчыма, што чалавек, масон, урадовец пойдзе і будзе выконваць загад такі? Ці параду? Ніякіх загадаў быць не можа ў прынцыпе, а такія гутаркі магчымы дзе-небудзь за кавай ці за півам, але не ў масонстве. Гэта могуць быць масоны, яны людзі, яны могуць абмяркоўваць палітыку, а ў самой ложы забаронена абмяркоўваць палітычныя пытанні і рэлігійныя пытанні. А што дазволена? Вот тады збіраюцца людзі ў ложы. І што яны абмяркоўваюць? Яны ладзяць рытуал, яны нічога не абмяркоўваюць. Яны могуць абмяркоўваць, калі нехта з іх прадставіць, скажам, сваю працу, навуковую, мастацкую. Яны могуць пра гэта пагаварыць. А асноўная іх задача – гэта здзяйсняць рытуал. І ў чым ён заключаецца? Бо зараз вот людзі, якія далёкія ад усяго гэта слухаюць нас, адно слова рытуал, у іх будзе, ведаеце, наглядзяцца галівудскіх фільмаў, і там якія-небудзь там чорныя ложы, д'ябала, прыхільнікі, там рытуалы, там ахвярапрынашэнні. Ну, тут няма ахвярапрынашэнняў. Сутнасць любога рытуала, ну, я не маю на ўвазе тыя, якія вы пералічылі, я маю на ўвазе тыя ж рэлігійныя рытуалы. Сутнасць рытуала ў тым, што ты пражываеш нейкі час паралельнае жыццё. Ты пражываеш паралельнае жыццё, і гэта дазваляе табе вот з гэтага паралельнага жыцця зірнуць на сябе у жыцці рэальным. Ты сам сябе бачыш збоку. Тое самае ў царкве, дарэчы. Вот прыходзіш да споведзі ў царкву, і табе кажа святар: ну, раскажы пра свае там грахі. Ты кажаш: а я што? А я нічога. А я вот пра другога раскажаш, столькі нагаворыш усяго. Пра сябе, ну, як бы і няма і чаго сказаць, правда? І для этого робіцца вот это паралельнае жыццё, гэты рытуал, каб ты сябе ўбачыў, як на далоні. І ты бачыш все свае паводзіны, ты бачыш все свае думкі, все свае нейкія крывыя пачуцці. І ты сам сябе, гэта дазваляе табе самім сабою валодаць у большай ступені, чым ты б сябе не бачыў. Вот это і ёсць сутнасць рытуала, для чаго ён існуе. А
калі ты бачыш свае недахопы, табе прасцей карэктаваць свае паводзіны, думкі у тым ліку. Вот я вас послухаў, вы такое слово ужылі, што параўналі вот як у царкве, і далей пачалі расказваць, і ў мяне сапраўды вот такое ўражанне, што масонства гэта як рэлігія, там можа быць такое нейкая плынь рэлігійная са сваім, можа быць, нават удасканаленнем. Вот у царкве не можна, як вы кажаце, там люстэркава на сябе збоку, можа быць, паглядзець, не зроблена такія вось нейкія рытуалы не прыдуманыя, а ў масонаў ёсць. Гэта рэлігійна-філасофскі рух. Яму ўжо 300 гадоў, а нават і больш, таму што перад ім былі протамасоны. І ў пэўным сэнсе, безумоўна, ён ёсць, выконвае і рэлігійныя таксама функцыі. Але тут у чым фішка, як кажуць, тым, што масонства ўвогуле паходзіць з двух ліній, з двух традыцый. Это традыцыя рыцараў, рыцарскіх ордэнаў еўрапейскіх і традыцыя масонскіх вольна-мулярскіх братстваў. Рыцары там неслі веру Христову, а братствы будавалі замкі, будавалі касцёлы, будавалі, вот, паглядзіце, вся еўрапейская архітэктура, она пабудавана масонамі. Масон — это же ёсць муляр. І больш нічого в гэтым слове няма. Вось. І з гэтых двух магутных традыцый вот вынікла такая традыцыя, як вольнае мулярства або каралеўскае мастацтва, яшчэ яго называюць. І якое займаецца паляпшэннем чалавека, паляпшэннем яго адносінаў з іншымі людзьмі. Масоны ўсяго света, ўсіх краін, яны нейкім чынам аб'яднаныя. Можна сказаць, што гэта адна вялікая усе сусветная такая сям'я? Так. Калі гэта так, то чаму існуе такое вот падзяленне і ўвогуле навошта было выдзяляць асобна вялікую ложу Беларусі? Ну, калі гэта адна сям'я, ну, вот мы там уваходзім там у нейкую ложу там расійскую, ці польскую, там, ці украінскую, а то, можа, у канадскую, і ўсё. Вот навошта, дзеля чаго было вот гэтыя доўгія спробы з 98-го года, здаецца, вы казалі, ўсё ж таки заснаваць, юрыдычна аформіць беларускую вялікую ложу? Таму што мы жывем у Беларусі. Мы беларусы, мы жывем сярод беларусаў, мы жывем у гэтай краіне, і мы хочам, каб тут таксама працавалі механізмы вось гэта паляпшэння чалавечых дачыненняў. А што перашкаджала за вот амаль што колькі 30 гадоў, 20 гэтую ложу заснаваць? Тут ёсць такія рэчы. Па-першае, павінна быць дастаткова братоў. Па-другое, это павінны быць, ну, напрыклад, 3 ложы, якія могуць заснаваць вялікую. В сэнсе, з іх могуць заснаваць тыя, што ўжо існуюць за межамі. Таму што ў масонстве вельмі важная рэч, як і ў дзяржаўнай палітыцы, это прызнанне. Вот мы стварылі, абвясцілі незалежную Беларусь. Зараз мы же яе просто абвясцілі, а зараз вельмі важна, каб эту незалежнасць прызналі там нашы суседзі, напрыклад, і далей, і далей. І чым больш краіна ў свеце будуць прызнаваць Беларусь, тым больш яна будзе мець аўтарытэты, тым мацней будзе яе незалежнасць. З гэтым перастануць спрачацца, як цяпер спрачаюцца. Тое самае абсалютна ў масонстве. Вельмі важная рэч прызнання. І беларускае масонство, новае беларускае масонство, яно ўзнікла з таго, што спачатку ўзніклі беларускія ложы ў тых юрысдыкцыях, якія прызнаныя ў свеце. Узніклі ў Польшчы, у Літве і ва Ўкраіне. І гэта для нас это было такое вандроўнае масонство, таму што это трэба было пастаянна ездзіць у Варшаву, у Вільню, у Кіеў. І калі гэтыя беларускія ложы настолькі узмацніліся, стала ў іх шмат братоў, тады яны вярнуліся. Ну, як бы вярнуліся, яны все жывуць тут.
яны сабраліся ўжо ў Менску і ўтварылі пад патранатам вот этих Украіны, Літвы і Польшчы ўтварылі вялікую ложу Беларусі, якая ўжо была многімі краінамі прызнана. І цяпер у свеце пра яе ўсе ведаюць, што яна ёсць. Гэта паляпшае адносіны да самой Беларусі, таму што краіна, у якой ёсць масонства, это не нейкі дзікі край, дзе там барбары па лясах бегаюць. Вось. І это спрыяе вельмі шмат якім рэчам і адносінам да Беларусі, таму ж інвестыцыйнаму клімату, бо ў масонстве вельмі шмат удзельнічае бізнесоўцаў па ўсім свеце. І буйных бізнесоўцаў у тым ліку. І адразу з'яўляецца давер. Раз тут такое ёсць, значыць, окей. Можна сказаць, што з'яўленне сваёй беларускай вялікай ложы яно паспрыяла ўмацаванню незалежнасці і суверэнітэту Беларусі? Безумоўна. Ну, яшчэ не моцна паспрыяла, але чым больш будзе ў нас прызнання ў масонскім свеце, тым больш у нас будзе прызнання і ў свеце светскім. Вы сказалі, што беларуская ложа была ўтвораная пад патранажам вялікіх ложаў Літвы, Украіны і Польшчы. Расійская вялікая ложа, яна адмовілася ад патранажу беларускай ложы. Увогуле, як паставілася? Яна паставілася... Яна адмовілася. Просто, ну, у расійскім грамадстве, ў прынцыпе, такі існуе погляд на незалежнасць Беларусі, як на нешта часовае. Нават сярод масонаў расійскіх? Нават сярод... А чаму не? Яны частка свайго грамадства. І разглядалі, ідуць жа этой размовы пра 6 абласцямі там далучыць і гэтак далей. А калі это не самастойная краіна, тут не можа быць самастойнае масонства. Вот такая ситуация. И у российского масонства были планы на стварэнне такого у Беларусі дыстрыкту, ну, нейкай абласной арганізацыі, якая цалкам падпарадкоўвалася вялікай ложы России. Таким чынам, што і расійская вялікая ложа, расійскае масонства, у яго такія імперскія замашкі, імперскія планы. Яна хворая на русский дух? Ну, я ж паўтараю, што расійскія масоны, яны члены расійскага грамадства. І то, што існуе ў грамадстве, то, зразумела, нясуць у гэтым сэнсе і масоны. А у такім разе можна сказаць, што вот беларускія масоны, якія імкнуліся стварыць менавіта сваю беларускую ложу, якія зараз уваходзяць у вялікую ложу, яны незалежнікі. Яны менавіта як для іх незалежнасць Беларусі это каштоўнасць. Безумоўна. Нават ёсць пры апытанні чалавека, які хоча вступіць у масонство, а там шмат стадый, і сярод такіх пытанняў яму задаецца, ён піша сабе справаздачу, што я павінен айчыне. Што я павінен свету, што я павінен айчыне, што я павінен сабе. І чалавек это все асэнсоўвае. У прынцыпе, увесь сэнс масонства ў тым, што людзі пачынаюць думаць пра тое, пра што ніколі не задумляліся. Я вот колькі разоў такі эксперымент праводзіў, я просто чалавека, з якім пазнаёміўся, я кажу, ты беларус, беларус, а чаму ты не гаворыш па-беларуску? Ён мне не прыдумляе, чаму, вот, а таму, што школа дрэнна, то. Ён мне кажа, я пра это ніколі не думаў. Ты мне першы задаеш гэтае пытанне. Тое самае, а ў масонстве такіх пытанняў мора, і у тым ліку пытанне, што я павінен айчыне. І чалавек, аказваецца, першы раз у жыцці сам сабе ставіць гэтае пытанне. І такіх пытанняў шмат. І неправільны адказ азначае, што цябе не прымуць у масоны. Не, это ён адказвае сабе. Это ён адказвае сабе, не мне, не іншым.
Іншыя просто могуць глядзець, які яго адказ, але ён нічого не вырашае. Вы, дарэчы, на пытанне, вот вы 20 гадоў ужо ў масонстве, і на пытанне, а чаму пра гэта ніхто не ведаў раней, вы сказалі, дык мяне не пыталіся, я і не казаў. Я так задумаўся і сустрэўся з адным чалавекам, мяне даўно да яго падазрэнні былі. Я ў яго ў лоб спытаўся, вы масон? Я сказаў, да, масон. Я да таго, а вот ці можна масона пазнаць па нейкіх прыкметах? Ну, это павінен быць прыстойны чалавек, ад якого не чакаеш ніякай негатыву. Вот і все. Хорошы чалавек. І все. Ужо можа быць патэнцыйны масон. Для гэтага і ёсць масонства. Яно, па-першае, аб'ядноўвае такіх людзей, па-другое, яно іх людзей, в прынцыпе, паляпшае іх якасць. Яны перастаюць быць катэгарычнымі, напрыклад. Такі чалавек не стане сварыцца ні з кім ніколі. З такім чалавекам пачынае быць камфортна. І калі такіх людзей будзе многа-многа, ну, у нас будзе зусім іншая краіна. Вот я нават зараз задумаўся, вот я хорошы чалавек ці не, комфортна са мной ці не. Наколькі ува мне масонства патэнцыйнага? Ну, можна паспрабаваць, паглядзець. Так, в прынцыпе, кожны чалавек можа паспрабаваць сябе у масонстве, так бы мовіць. Кожны мужчына пасля 21 году, калі ён пройдзе пэўнае выпрабаванне. А жанчына? А жанчыны не. Ёсць і жаночае масонства, але яно нерэгулярнае, яно не прызнаецца. Чаму? Вот зараз вас абвінавацяць у сексізме. Это традыцыя. Все масоны сексісты. Ну, сярод рыцарскіх ордэнаў мы не ўспомнім жанчынаў, там вельмі рэдкія выключэнні, там Жанна д'Арк, што-небудзь такое, але это ўжо супервыбітная нейкая постаць. Тое самае у будаўнічых брацтвах сярэднявечных жанчын не было. Ну і так склалася традыцыя, таму што але ва ўсіх нас ёсць сем'і, ва ўсіх нас ёсць дзеці, і мы ўсё адно існуем все як адна супольнасць. І толькі рытуал сам, ён застаецца за рамкамі гэта. Спадар Сергей, ну вы ж не адмовіце таго, што сусвет мяняецца. Традыцыі таксама нейкія мяняюцца. Вон жанчыны некалі не галасавалі, зараз галасуюць. Штаны не насілі брукі, зараз носяць. І гэтак далей. Вон у кіраўнікамі дзяржаў становяцца. А масоны што, такія рэтраграды? Тут ёсць дзве рэчы. Першая рэч, што масонства абсалютна нельга сказаць, што яно выканала сваю місію у той форме, у якой яно яе выконвае вот гэтыя 300 гадоў. І другое, цалкам згодны, што свет мяняецца і все можа быць. Мне расказваў чалавек, пра якога я ўжо ўзгадаў, масон, і таксама расказваў вот гісторыю гэтую спроб стварэння вялікай ложы беларускай, што ўжо вот у 90-х годах ўсё было гатова, па яго словах, да таго, каб стварыць сваю беларускую вялікую ложу. Але прыйшлі хлопцы у пагонах з вялікімі зоркамі і сказалі, хлопцы, яшчэ не час. Ну, сказали, ну, не час пачакаем. А прайшоў яшчэ час, сказали, ну, мы гатовыя па новай. Сказали, не, яшчэ пачакайце. А зараз прыйшлі і сказали, можна. Так вот, ці праўда гэта, ці не? Вот вы ўсё ж таки 20 гадоў ведаеце эту гісторыю да таго, што ці маюць нейкія, можа быць, там, не спецслужбы, там, не пагоны, а можа быць, якія-небудзь людзі з ураду да таго, каб, ну, нейкая... Не ведаю, каб што тут было, палітычныя нейкія вот былі выкананыя такія нюансы. Можа быць, не час быў палітычна тады ствараць сваю вялікую ложу. Зараз прыйшоў час. Вот можа такое быць? Праўда гэта ці не? Можа быць, але я пра гэта нічого не ведаю. Ну, паверым шчырым вачам вялікага майстра. Рэч у тым, што за гэтыя 20-30 гадоў на тэрыторыі Беларусі
было столькі всякіх спробаў усяго, што тут можна заблытацца лёгка. Хтосьці адным займаўся, хтосьці другім, трэцім. Ну, але от дайшло до таго, да чаго дайшло. Можна сказаць, што тады спрабавала ўтварыць вялікую ложу нейкая адна частка беларускіх масонаў, а зараз і ўтварыла другая. Магчыма. Ну, вот шмат размоў пра тое, што вы ж ведаеце, што ледзь не ўсё тут у нас падкантрольна тым жа самым спецслужбам, пачынаючы ад апазіцыі, партый, рухаў, грамадскіх арганізацый, ну 80% журналістаў, это мы таксама ведаем ужо, гэтак далей. Ўсё ж такі, наколькі магчыма, што там ну, скажем так, цікуюць за вялікай ложай, можа быць, маюць там свайго чалавека, а то не аднаго. Я скажу так, что можа быць, і просто я сам на сябе гляджу, вот наколькі нехта можа за мной цікаваць там і гэтак далей. А ў мяне тайнаў няма. Ну, просто няма ніякіх сакрэтаў, якія б былі звязаныя там з дзяржавай, з палітыкай, з 5-м, з 10-м. Вот і все. І што, ну, цікуеш, і што ты выцікуеш? Ну, твае справы. Хочаш, займайся. Тое самае і масонство, у яго няма ніякіх тайнаў. Я ж сказаў, апроч рытуала, і то это тайна такая сімвалічная. І сяброўства ў масонстве іншага чалавека. Все. На сённяшні дзень вот чалавек, які там думаў невядома што пра масонства, зараз паслухае вас і скажа, дык это нейкая такая вот група па інтарэсах людзей, якія там займаюцца ледзь не медытацыяй і самаўдасканаленнем сябе. Ці ўсё ж такі нешта большае? Можна і так сказаць, але я ж кажу, што масоны, яны... Ну, я ўжо выказваў гэтую думку, што іхны рытуал – это пэўны генератар братэрскай любові. Это выпрацоўка вот атмасферы братэрскай любові, якую не для таго, каб там сядзець і адзін аднаго любіць, а для таго, каб несці гэтую атмасферу ў грамадства, у дачыненні паміж людзьмі. Зараз нас яшчэ зусім не шмат, але калі нас будзе много, вы просто не пазнаеце Беларусь, это будзе краіна, у якой сапраўды будзе хацецца жыць. Чыста праз атмасферу чалавечых дачыненняў. Калі у Флоренцыі сёння дзейнічае 12 000 лож масонскіх, там не можа быць ні закалотаў, ні дзікіх нейкіх праяваў, ні бунтаў ніякіх, нічого такого не можа быць. І адначасова ўзровень жыцця вельмі высокі. І, в прынцыпе, масонства да гэтага імкнецца, каб палепшыць чалавечае дачыненне. Каб было болей добра вот, у атмасферы, болей свабоды. А што масоны робяць для таго, каб вот людзі усе, ну як мага больш людзей, грамадзян беларусаў, адпавядала маральным прынцыпам масонства? Яны паказваюць прыклад. А нішто лепш не вучыць нас, як прыклад іншага чалавека. Ну, в сэнсе дачыненняў, паводзінаў, выказаных думак. Вот і все. Нельга, скажем, ну вот як можна ухваліць то, што Расія робіць там на Донбасе. Ну, і калі чалавек гэта ухваляе, ні разу не можа быць масонам. Ну, бо той, хто сее вайну, ён не можа быць ухвалены масонам. Это просто недапушчальна, это нереально. Расійскія масоны у такім выпадку, асабліва тыя, якія там падтрымліваюць там анексію Крыма і там на Донбасе падзеі, яны што, і лжэмасоны ў адпаведнасці з вот, вашым меркаваннем? Ну, яны здрадзілі там масонству? Ну, я не магу іх ацэньваць, яны ўсе цудоўныя людзі, яны прызнаныя, яны мае браты, але это, ну, іх палітычная
позиция, я думаю, она шмат у чым вымушаная. Хоть, ну, я думаю, что далеко не все российские масоны поддерживают аннексию Крыму и то, что отбывается на Донбассе. У Беларусі, аўтарытарнай краіне, как бы лічыцца, што все павінен узначальваць кіраўнік. Он даже алімпійскі камітэт і той узначальвае. Такое ўражанне, што такую сусветна вядомую аўтарытэтную арганізацыю, як масонская ложа у Беларусі, павінен быў бы, па ідэі, Александр Лукашенко узначаліць. Увогуле, была якая-небудзь цікавасць з таго боку да масонства? Не. Это ж масонство, это з'ява морального порядку. А у нас улада неяк не вельмі займаецца пытаннямі моралі. Мне цяжка вельмі уявіць, каб прадстаўнікі улады закликали ўсіх да добра. Давайте все, давайте кинем битву за урожай, давайте кинем весь этот шум, давайте просто жить, просто працаваць, сабе в радость и іншым у радость. Давайте один одному дапамагаць. Давайте займацца добрачыннасцю. Давайте помагаць бедным. Давайте то. Давайте. Вот гэтая стылістыка, калі-небудзь яна запануе ў Беларусі, калі тых жа масонаў стане шмат. А сёння у нас, нават косым воком глядзяць на проект закону про хатні гвалт. Кому этот закон можа чым-небудзь перашкодзіць, скажите? Хоть одной сваёй літаркай. Кому ён будзе замінаць? Ён будзе замінаць, каб бацька даў там сыну пасрацца. Будет трошки припынять это батьку. Так мы что? Мы за то, что... это не масонский подход. Я вас слухаю, такая, в принципе, масоны, атрымліваецца такая культурна-асветніцкая арганізацыя, дзесьці духоўная арганізацыя, філасофская. І ўвогуле, ўсё тое, пра што вы кажаце, да чаго імкнуцца і масоны у тым сэнсе, што зрабіць з краінай і з чалавекам. А няўжо гэта ўсё нельга гэтым займацца па-за межамі ложы масонскай? Ці абавязкова для гэтага быць масонам? Першае, што паляпшае масон, ён паляпшае сябе. Гэта адна. Ясна, што ёсць і іншыя там практыкі паляпшэння сябе, паляпшэння дачыненняў, а масонство это не камсамол і не партыя камуністычная, адзіная на ўсё. Хай этих практык будзе шмат. Ёсць ротары клуб, яны таксама займаюцца дабрачыннасцю, сеюць добрае. Хай такіх будзе много. Дарэчы, паўсюль ёсць такія, сустракаюцца прарасійскія людзі, там ці актывісты. Сярод масонаў такія ёсць? Не. А вы казалі, што па-беларуску вядзецца рытуал у ложы да гэтага часу? Так. Гэта ваша ініцыятыва? Гэта ініцыятыва агульная. Таму што масон, я ж ужо казаў пра тое, што ты павінен айчыне. Масон, ён заўсёды патрыятычна настроены чалавек. А калі будзе пагроза вайсковая Беларусі, масон возьме ў рукі аўтамат? Як грамадзянін. Масон, ён грамадзянін, і яму, як масону, мяняецца быць грамадзянінам. Яму прапісаны ягоныя грамадзянскія даўгі, ягоны там доўг перад сваёй сям'ёй уласнай. Тут все продумано за гэтыя 300 гадоў і у таких деталях, что просто так не сядешь и не напишешь такую конституцию, такі статут масонства. Вы калі прыходзілі до нас на ідэю X агучваць беларускую нацыянальную ідэю, гэта была
такая масонская национальная идея вами агучаная? Я про это и не думал. Я чисто свае ўласныя напрацоўкі, ну, але паколькі я масон, значыць, яна, відаць, масонская. Колькі ўсяго масонаў у Беларусі вот у вашай вялікай ложы? На сёння паўсотні. Гэта шмат ці мала? Это вельмі мала. А як думаеце, вот не думаеце, што пасля нашай размовы зараз выстраіцца чарга прэтэндэнтаў, кандыдатаў у масоны? Ну, калі ласка. Проста яны павінны прайсці пэўныя працэдуры, пэўны адбор. Укол шпагай масонаў. Гэта больно? Не. Да крыві не пратыкаеце? Не. Дзякуй вялікі. Вялікі майстар вялікай ложы Беларусі Сергей Дубавец, галоўны масон Беларусі. Дзякуй вялікі. Ну і яшчэ раз нагадаю, што да 13 снежня ў доме масонаў у Мінску праходзіць масонская выстава, на якую можа прыйсці і паглядзець кожны. Ну, адзінае, трэба будзе купіць квіток. Так. Дзякуй вялікі, Сергей Дубавец, Зміцер Лукашук. У нас сёння яшчэ шмат цікавых эфіраў. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы.